7 лютага пятніца, актуальныя навіны і размовы. Вашай увазе ў эфіры Белсадзум. Віталь Бабін разам з вами вітаю і запрашаю на выданне. Старашыні райвыканкамаў будуць прызначаць кіраўнікоў прыватных арганізацыяў. Да чаго можа прывесці новы указ Лукашэнкі? Гвалт як норма. Штогод 15 тысяч ахвяраў хатняга гвалту звяртаюцца ў сацыяльныя службы. Дональд Трамп хоча скараціць штат USAID у 30 разоў. Як гэта паўплывае на беларускія грамадскія арганізацыі? Лукашенко мае намер пашырыць паўнамоцтвы кіраўнікоў гарадскіх і раённых выканкамаў. Гаворка, што праўда не пра самастойнасць мясцовага самакіравання, як можна было б падумаць. Узурпатар хоча, каб мясцовыя вертыкальшчыкі мелі магчымасць прызначаць кіраўнікоў у прыватныя структуры. Председатель райисполкома должен по основному функционалу управлять и требовать, и нести ответственность одинаково, как за частный, так и государственный сектор. И это касается прежде всего кадров. Адпаведны ўказ можа быць прыняты да 1 сакавіка. Лукашенко тлумачыць неабходнасць гэтага тым, што, маўляў, у Беларусі абвешчаны год добраўпарадкавання, а таксама пяцігодка якасці. Адным з драйвераў гэтых працэсаў мусяць быць рэгіёны. З намі на сувязі старшыня руху за свабоду Юрый Губарэвіч. Спадар Юрый, вітаю вас. Дзень добры. Як, на ваш погляд, гэта паўплывае на сітуацыю ў рэгіёнах? Ці сапраўды вось такія захады могуць быць эфектыўнымі? Ці, наадварот, чакаць нейкай карупцыі, бо чыноўнікі будуць карыстацца магчымасцю прызначаць сваіх людзей у тыя ці іншыя прыватныя структуры? Так, это першае, што прыходзіць у галаву, бо на сёння рынок працы, канешне, мае недахоп кадраў і растуць заробкі, што таксама трэба прызнаць, бо камерцыйныя структуры зацікаўленыя ў прафесійных кадрах, і такая вось магчымасць дзяржаўнага рэгулявання, яна вядзе да карупцыі, бо асабліва ў рэгіёнах важна мець для сваіх людзей магчымасць патрапіць на добрааплачваемыя пасады. І я не выключаю, што это можа выкарыстоўвацца ў такіх асабістых мэтах, бо якраз такі кантролю ж ніякага не будзе. Чыноўнікі ніяк не падкантрольны ні грамадству, ні каму. Але з іншага боку, можа быць, наадварот, дзяржава будзе дапамагаць прыватным арганізацыям, прадпрыемствам у гэтай сітуацыі будуць нейкія даваць службовыя аўтамабілі, нейкія датацыі, льготы. Як лічыце? Наўрад ці. Ад дзяржавы прыватны бізнес ніколі нічога не меў і наўрад ці дачакаецца. Тут размова не пра дапамогу, а размова пра дадатковы кантроль. І яны гэтым будуць карыстацца напоўніцу. На ваш погляд, ці будзе нейкі супраціў усяму гэтаму на месцах і ці можна будзе назіраць нейкі адток прыватнага бізнесу з рэгіёнаў, напрыклад, за мяжу альбо ў Менск, у абласныя цэнтры? Канешне, супраціў у Беларусі максімальна абмежаваны, і невядома, ў якіх формах ён можа адбывацца. Наўрад ці мясцовы бізнес сустрэне гэтую прапанову прыязна, але тым не менш тыя, хто хочуць працягваць працаваць, яны будуць падладкоўвацца пад такія ўмовы. Ну і я не выключаю, што, канешне, будзе адток бізнеса, бо калі гэта апошняя кропка, калі ты не можаш мець тых людзей, якія будуць эфектыўна кіраваць тваім бізнесам на пасадзе дырэктароў, бізнес, натуральна, будзе мець страты. І это аб'ектыўны працэс, калі такія бізнесы будуць зачыняцца. А можа быць, вось як вы кажаце, людзі прызвычаюцца да такой сітуацыі, будуць адзін з адным дамаўляцца, ці гэта, ў прынцыпе, у сённяшніх рэаліях ўсё ж такі не будзе працаваць так эфектыўна, як пра гэта думае кіраўнік адміністрацыі Лукашэнкі Дзмітрый Крутой і сам Александр Лукашенко? Увогуле незразумела, які эфект яны тут шукаюць і хочуць стварыць. Бо бізнес – гэта бізнес. Ён заўсёды зацікаўлены ў тым, каб развівацца, атрымліваць максімальны прыбытак, каб быць эфектыўным. І уласнікі бізнеса дбаюць пра гэта. Немагчыма уявіць сітуацыю, калі староннія людзі, нейкія чыноўнікі з мясцовай адміністрацыі будуць прымаць лепшае, больш эфектыўнае рашэнне, чым непасрэдна самі ўласнікі бізнеса. Таму это тупіковы шлях. Конечно, это рэчышча ўсёй палітыкі Александра Лукашенко кантраляваць любую сферу, і не толькі дзяржаўную, але і недзяржаўную. Бізнес, тут размова ідзе таксама пра людзей, якія могуць быць нелаяльныя сённяшняй уладзе, і
Калі на іх адбываецца ціск, іх пазбаўляюць працы на дзяржаўных прадпрыемствах, канешне, мясцовае чынавенства будзе адсочваць, каб такія людзі не з'яўляліся і ў камерцыйным сектары. Разам з тым, вось Ціхановская Святлана сустрэлася з мэрам Ціраны, і там абмеркавалі сярод іншага стажыроўкі для беларусаў у органах самакіравання. Вы акурат, спадар Юры, мелі бізнес у Албаніі. Як там працуе гэтая сістэма, ці сапраўды ёсць беларусам чаму павучыцца? Гэта вельмі добрыя навіны. Нарэшце на такім узроўні краіна, якая імкнецца да пабудовы дэмакратыі, хоць і не знаходзіцца ў шэрагу сяброў краін Еўрапейскага звязу, але тым не менш прысутнічае ў НАТО. Это дэмакратычная краіна Албанія, яна адчыніла дзверы для беларусаў. Падавалось бы, дзе та Беларусь, дзе та Албанія. Вельмі прыемна было пачуць то, што працэс зрушыўся. Насамрэч, я думаю, што калі працэс стажыровак будзе запущены, это будзе взаемавыгадная сітуацыя, бо будзе чаму павучыцца не толькі беларусам, но і беларусы могуць прынесці шмат новага і шмат карысных ідэяў для Албаніі, бо ў той жа Ціране ёсць велізарныя праблемы з інфраструктурай, лагістыкай. Трэба думаць разам, што і як можна паправіць. І я перакананы, што вынік будзе такі, які задаволіць абодва бакі. А што наконт безпасрэдна бізнесу? Напрыклад, вы мелі сваю фірму ў гэтай краіне, наколькі лёгка было адкрыць яе, і ўвогуле, наколькі былі для вас прымальныя ўмовы для працы? Албанія толькі знаходзіцца на шляху развіцця. Калі параўноўваць з суседзямі з рэгіёна, якія ўжо далучыліся да Еўрапейскага звязу, балканскія краіны, так, ім яшчэ шмат што трэба зрабіць, але напрыклад, у сферы электроннага ўраду Албанія зрабіла велізарныя крокі. Я параўноўваў гэта з Нямецчынай. Шмат якія працэдуры праходзяць значна хутчэй і прасцей. Это не праблема ў гэтай краіне весці бізнес, але тым не менш ёсць яшчэ пэўныя бюрократычныя прыпоны, ёсць не да канца зразумелыя працэдуры, змены ў заканадаўства, якія прыходзяць нечакана. Но, тым не менш, бачна, што краіна развіваецца, яна хоча ісці па дэмакратычным шляху, яна не хоча заставацца ў той сітуацыі, якую дыктатар свой час змясціў Албанію, калі яна была ізалявана ад навакольнага света на доўгія годы. Чыноўнікі на месцах там у Албаніі сапраўды маюць нейкі ўплыў, яны вырашаюць праблемы людзей? Вот па вашым назіранням. Калі шчыра, з чыноўнікамі мінімальна даводзілася сутыкацца, таму што, як я ўзгадаў, электронная сістэма рэгістрацыі, дакументазварота, яна шмат што вырашае. Гэта якраз такі спосаб пазбавіцца ад залішняй бюракратыі і персанальнага ўплыву. Так, чыноўнікі дбаюць пра развіццё Албаніі. Я, наколькі ведаю, апошнія год велася размова пра тое, каб зрабіць яе больш прыязнай для IT-сектара, і у тым ліку з буйной беларускай IT-кампаніяй веліся перамовы, былі сустрэчы на ўзроўні прэм'ер-міністра. Рашэнні прымаюцца не так хутка, ёсць пэўныя праблемы, але тым не менш ёсць жаданне рухацца ў гэтым накірунку. Ёсць жаданне, напэўна, і вучыцца адзін у аднаго, як вы слушна заўважылі. Дзякуй вам вялікі за гэтую размову. Гвалт і дыскрымінацыю дачынення беларускіх жанчын абмеркавалі на пляцоўцы АН у Жэневе. У межах 90-й сесіі Камітэту ліквідацыі дыскрымінацыі ў дачыненні жанчын пры Радзе правоў чалавека са справаздачамі выступілі як прадстаўніцы недзяржаўных арганізацыяў і ініцыятываў, гэтак і прадстаўнікі афіцыйнага Менску. Першымі пра сітуацыю ў Беларусі камітэт праінфармавалі прадстаўнікі праваабарончых арганізацыяў, Беларускі Хельсінскі камітэт, Human Константа і Наш дом, Беларускі кангрэс дэмакратычных прафсаюзаў і кааліцыя супраць гендернага і хатняга гвалту. Спікеры ад недзяржаўнага сектару зазначылі пераслед рэжымам Лукашэнкі праваабаронцаў і ліквідацыю арганізацыяў, якія дапамагалі жанчынам. Праваабаронцы таксама звярнулі ўвагу на жорсткае абыходжанне і невыносныя ўмовы ўтрымання палізняволеных жанчын. Прадстаўніца Беларусі пры АН у Жэневе Ларыса Бельская ў сваю чаргу распавяла
распавяла, што ў цэнтры сацыяльнага абслугоўвання насельніцтва штогод па дапамогу звяртаюцца каля 15 тысяч асобаў. Пры гэтым, згодна з афіцыйнымі звесткамі, на год у Беларусі фіксуецца каля 80 тысячаў выпадкаў хатняга гвалту. Варта зазначыць, што закон аб супрадзеянні хатняму гвалту ў нашай краіне адсутнічае. Яго праект у свой час раскрытыкаваў Лукашенко, назваўшы, цытата, «дурасцю, перанятай на захадзе». З намі на сувязі Наста Базар, коаліцыя жаночых арганізацый, якая дапамагае жанчынам у сітуацыях хатняга гвалту. Спадарня Наста, вітаю вас. Вітаю. Чым прынцыпова адрозніваліся даклады афіцыйнай прадстаўніцы ад Беларусі і прадстаўнікоў НДА па Беларусі падчас гэтых слуханняў УАН? Мне здаецца, што шмат што можна схаваць за словамі, і словы гучаць вельмі прыгожа. Напрыклад, як для прыкладу, гэта тое, што Беларусь займае 29-е месца сярод 160 краін па дадзеным глобальнага індекса гендернага разрыву. То бок гэта даволі высокі паказнік. Таксама яны казалі пра тое, што ў Беларусі вялікая колькасць, там, здаецца, больш чым 80% працаздольных жанчын працуюць, і вялікая колькасць жанчын у дзяржаўным сектары. І гучыць гэта ўсё вельмі, безумоўна, добра, але насамрэч яны не кажуць пра тое, на якіх пасадах гэтыя жанчыны працуюць у дзяржаўным сектары, а часцей за ўсё гэта пасады, якія не прымаюць рашэнні, альбо, напрыклад, у якіх сферах працуюць жанчыны, якія працуюць. Бо гэта звычайна сферы, якія маюць меншы заробак, і гэта сфера абслугоўваючая, гэта здароўе, гэта адукацыя і так далей. Таксама важна сказаць, што па-ранейшаму захоўваецца разрыв паміж заробкамі мужчын і жанчын. Жанчыны атрымліваюць 75% ад мужчынскага заробку. І па словах гэта гучыць добра. Таксама, што датычыцца хатняга гвалту, яны сказалі, што вельмі эфектыўна працуе ахоўнае прадпісанне. Але чым адрозніваецца наша справаздача ў тым, што, напрыклад, ахоўнае прадпісанне, яно ёсць зараз на 30 дзён. Гэтага недастаткова для того, каб вырашыць сітуацыю хатняга гвалту. І другая праблема, што яго нельга падоўжыць, што, ў прынцыпе, і пісала кааліцыя ў сваёй справаздачы як рэкамендацыі. Таксама, што важна яшчэ сказаць, што чаму важна прымаць у гэтым удзел. Кожны раз, калі дзяржава дае справаздачу ў любую міжнародную арганізацыю, ёсць магчымасць пісаць так званыя ценявыя справаздачы ад НДА-сектару. У гэтым годзе іх было 5, вось адна з тых справаздач была ад кааліцыі жаночых арганізацый, якія дапамагаюць жанчынам у сітуацыі хатняга гвалту. І таксама была сустрэча з камісіяй камітэту, якая потым заслухвала дзяржаўную дэлегацыю. Сустрэча гэта была за дзень, і што вельмі важна, што яны прыслухаліся да нашых рэкамендацый, як да рэкамендацый кааліцыі, да рэкамендацый другіх НДА, якія пісалі справаздачы. І гэта было бачна па пытанням, якія задавала камісія камітэту дзяржаўнаму сектару. Таму асноўнае адрозненне ў тым, што мы можам усё называць аднолькавымі словамі, але на справе гэта працуе не так, тому што прагучала ў тым ліку сямейная і гендерная адукацыя. Толькі мне цікава, ці будзе калі-небудзь у якой-небудзь школе Беларусі гучаць слова гендер, але для справаздачы гэта падыходзіць. Мы кажам пра хатні гвалт, а пра прычыны, уласна, хацелася б паразмаўляць, бо у шмат якіх краінах гэта могуць быць падобныя прычыны, да прыкладу, п'янства ў сям'і, калі мужчына пад уздзеяннем алкаголя пачынае прыкладваць руку на жанчыну. Таксама можа быць нейкая дзяржаўная палітыка недастатковая ў гэтым распрацаваная. Ось у дачыненні Беларусі, у чым асноўная прычына гэтай з'явы? Так, безумоўна, гэта сістэмная праблема, гэта не вырашаецца толькі ўвядзеннем закона, які вельмі патрэбен о супрадзеянні хатняму гвалту, але таксама і працай у тым ліку і з жанчынамі, з мужчынамі, таму што ў Беларусі, напрыклад, дагэтуль няма афіцыйных абавязковых праграм для агрэсараў, якія павінны праходзіць. Я лічу, што такая праграма таксама шмат чаго вырашыла б. Безумоўна, вы узгадалі ўжо алкаголь, і гэта таксама вялікая прычына вялікай колькасці праблем не толькі хатняга гвалту, але гэтым таксама ніхто не займаецца. Асноўнае яшчэ адрозненне ў тым, што большасць крымінальных спраў па хатнім гвалце па-ранейшаму застаюцца справамі прыватнага характару. Гэта значыць, што толькі жанчына, якая падае заяву на гэтую справу, яна толькі адказвае за сітуацыю і за тое, як яна далей будзе. Але адна з рэкамендацый гэта, безумоўна, зрабіць, каб у сітуацыі хатняга гвалту не жанчына падавала, каб гэта была публічная справа і каб публічна разглядалася. Таксама з прычынаў я лічу, што, безумоўна, гендерныя стэрэатыпы і ўсё тое, што ёсць зараз у Беларусі, яно спрыяе. Нават учора на справаздачы дзяржаўная дэлегацыя казала пра тое, што жанчына ў першую чаргу, жанчына ёсць функцыя жанчына-маць,
І мне здаецца, гэта вельмі шмат пра што кажа, пра тое, што гендерныя ролі прадпісаны і што ў нас багатыя традыцыі, якіх мы будзем прытрымлівацца і не будзем глядзець на краіны іншыя, якія адводзяць жанчын іншую ролю. Мне здаецца, у гэтым усім і крыецца праблема таго, што ў нас няма насамрэч гендернай роўнасці, таго, што жанчыны не маюць фінансавага забеспячэння. Это тое, пра што я казала раней, пра працу, пра сферы працы і так далей. Не маюць дастаткова обороны. Тое, што таксама учора прагучала, што сацыяльна небяспечнае становішча, тое, што па-руску называецца СОП, што гэта дапамога, але насамрэч мы ведаем, і нават ёсць даклады за гэтыя гады, што, на жаль, ёсць вялікая колькасць сітуацый, калі дзяцей спрабуюць забраць. Ну і таксама вельмі важна, канешне, узгадаць 20-й год, таму што пасля гэтага у сітуацыях, калі жанчына заяўляе пра хатні гвалт, найперш міліцыя правярае жанчыну на палітычную актыўнасць, а не на тое, што сітуацыя ёсць хатняга гвалту. І гэта таксама вельмі робіць цяжкай гэту сітуацыю, тому што жанчыны проста не звяртаюцца. Важна яшчэ сказаць пра МДА-сектар. Гэтае пытанне прагучала, што быў ліквідаваны МДА-сектар, і па меркаванню дэлегацыі беларускай гэта не ліквідацыя, а яны гэта растлумачылі так, што вялікая колькасць МДА прымала удзел у 2020 годзе у попытках свержэння власці і захвата власці і панеслі за гэта адказнасць. Пры гэтым яны па-ранейшаму лічаць, што ў нас дастаткова арганізацый, якія дапамагаюць жанчынам. Тыя, якія называлі, у асноўным гэта былі Беларускі саюз жанчын і Матуля. Матуля это з'яўляецца рэлігійная арганізацыя, і зразумела, што ў сітуацыі хатняга гвалту наўрад ці там будзе разглядацца роўнасць, і наўрад ці гэта будзе разглядацца як тое, што жанчына мае правы, але хутчэй, што зноў жанчына павінна зрабіць, каб не было хатняга гвалту. То бок зноў адказнасць складзецца на жанчыну. Ці беларускія недзяржаўныя арганізацыі агучвалі вы свае рэкамендацыі для ўраду Беларусі падчас гэтых слуханняў дзеля таго, каб выправіць гэтую сітуацыю? Якія гэтыя рэкамендацыі? Як я казала, было 5 ценевых справаздач, і вось на гэтай сустрэчы, што вельмі важна, што была сустрэча з камісіяй кааліцыі, дзе кожная з прадстаўнікоў ценевых справаздач, арганізацыі, які пісалі ценевыя справаздачы, выказвалі свае меркаванні. Падымалася, безумоўна, пытанне і жанчын з інваліднасцю, і жанчын палізняволеных. Што важна таксама сказаць, што пытанне і слова палізняволеныя жанчыны прагучала учора разоў 5, але ні разу на гэта не было адказу, таму што па меркаванню дзяржаўнай дэлегацыі гэта жанчыны, якія панеслі адказнасць за свае дзеянні. Гэта не палізняволеныя. Казалі таксама пра гігіену, пра умовы ўтрымання палізняволеных жанчын, на што было сказана, што ёсць новы будынак СІЗА, і ён вельмі добры. І як бы вось гэта гульня слоў, яна заўсёды будзе, можна яе выкарыстоўваць на карысць. Калі казаць пра рэкамендацыі, менавіта кааліцыя жаночых арганізацый напісала спіс рэкамендацыяў, што варта зрабіць і што змяніць. Безумоўна, это тое, што я ўжо узгадвала, што перавесці катэгорыю крымінальных спраў па хатнім гвалце з прыватнага абвінавачання ў справу прыватна-публічнага альбо публічнага абвінавачання. Безумоўна, патрэбна прыняцце спецыялізаванага закону супраць хатняга гвалту. Таксама яшчэ з рэкамендацый на дадзены момант часта бывае, што разгледжванне справы адбываецца такім чынам, што і жанчына пацярпела ад хатняга гвалту, і чалавек, які гэты гвалт ствараў, яны сустракаюцца разам, што з'яўляецца, безумоўна, небяспечнай сітуацыяй для жанчын. І таксама было рэкамендацыі, канешне, гэта раздзяліць гэтыя слуханні. Як я ўжо казала пра ахоўнае прадпісанне, на дадзены момант ён удзельнічае 30 дзён. Наша рэкамендацыя падоўжыць яго да года мінімум, таму што 30 дзён гэта недастаткова. Так, спадарня Наста, хацеў вось асобна пра хатні гвалт мы паразмаўлялі. Хацеў бы запытацца вось пра тое, што адбываецца ў жаночых калоніях. Учора Паліна Шаранда-Панасюк у Вільні падчас таго, як сустрэлася з журналістамі і са сваёй сям'ёй сустрэлася, распавяла пра жахлівыя ўмовы, у якіх утрымліваюць жанчын у 24-й папраўчай калоніі. Што з гэтым зрабіць? Мы можам неяк паўплываць на сітуацыю? А можа быць, нейкім чынам можа паўплываць на гэту сітуацыю? Адна хутчэй не рэкамендацыя, просьба была, гэта, безумоўна, зрабіць усё магчымае для жанчын палізняволеных. Як мінімум, гэта вызваліць у першую чаргу жанчын, якія маюць вялікія праблемы са здароўем, якія маюць інваліднасць. Ёсць вялікі гуманітарны спіс, але ёсць спіс з 38 жанчын палізняволеных, якім проста рызыкоўна заставацца ў калоніі, таму што гэта вельмі ўжо крытычны стан здароўя.
З боку ААН, якраз таки з боку камітэта, безумоўна, у іх няма такіх магчымасцяў, каб просто сказаць вызваліце, калі ласка. Але гэта ўся гісторыя пра дыпламатыю, пра тое, каб навязваць камунікацыю, пра тое, каб камунікаваць, таму камітэт таксама не рабілі вельмі такіх жорсткіх заяваў, пыталі вельмі акуратна, менавіта для того, каб падтрымліваць гэту камунікацыю, і мне здаецца, таксама добрая стратэгія, таму што па ўсім свеце заўсёды ёсць перамовы і з дыктатарамі, і з тэрарыстамі, і мы павінны гэтую стратэгію таксама выкарыстаць, таму што мне здаецца, што апошнія 4 гады мы яе не выкарыстоўвалі, але аб'ектыўна такіх рычагоў ціску у нас не так шмат. Таму гаварыць, дамаўляцца, даносіць, спрабаваць там, дзе гэта магчыма, наколькі гэта не было цяжка, бо шчыра гэта было цяжка ўжо слухаць, быць у зале, не мець магчымасць нічога сказаць у адказ. Калі я чула такія словы, як «женщина-космонавт полетела в космос», альбо «сохранить на этапе плода жизнь ребенку», ну, гэта цяжка слухаць, гэта непрафесійна, гэта нават неправільна сфармуляваныя сказы, але тым не менш прымаць удзел, гэта вельмі важна, прымаць удзел у такіх мерапрыемствах, ездзіць, размаўляць з міжнароднымі арганізацыямі, тому што мы ніколі не ведаем, што можа дапамагчы. Безумоўна, мы не хочам браць, казаць, што гэта дзякуючы гэтаму слуханню, але ў нас учора з'явілася думка, ці не таму менавіта учора, ці не таму, што перад вось гэтымі слуханнямі па ліквідацыі ўсіх форм дыскрымінацыі ў адношэнні да жанчын выпусцілі Паліну. Мы ніколі, можа быць, калі-небудзь даведаемся, але мы не ведаем, што менавіта спрацавала, таму трэба выкарыстоўваць, безумоўна, ўсе мажлівыя варыянты. Дзякуй за вашу працу і за гэтую размову, канешне ж, таксама. Дзякуй вялікі, што гэта агучваць, таму што я лічу вельмі важна агучваць працу НДА-сектара, тым больш НДА-сектара ў выгнанні. У США падалі ў суд на адміністрацыю новага прэзідэнта Дональда Трампа. Прадстаўнікі прафсаюзаў федэральных працаўнікоў патрабуюць спыніць масавыя скарачэнні і спробы ліквідацыі агенцтва міжнароднага развіцця USAID. Пазоўнікі патрабуюць прызначыць часовага кіраўніка USAID, аднавіць працу офісаў агенцтва, адмяніць прымусовыя адміністратыўныя адпачынкі і вярнуць да працы інтэрнэт-старонкі агенцтва, якія заблакавалі на патрабаванне набліжанага да Трампа бізнэсоўца Ілана Маска. Раней пра планы новай адміністрацыі Белага дому правесці скарачэнні сярод працаўнікоў USAID паведаміла агенцтва Reuters. Сцвярджаецца, што свае пасады ў арганізацыі могуць захаваць толькі каля 300 чалавек з ранейшых 10 тысячаў працаўнікоў. 21 студзеня, адразу пасля ўступлення на пасаду прэзідэнта, Дональд Трамп падпісаў указ аб спыненні фінансавання на 90 дзён і абавязковым аўдыце ўсіх праектаў амерыканскай міжнароднай падтрымкі. 27 студзеня дзяржаўны дэпартамент США заявіў аб прыпыненні фінансавання ўсіх міжнародных праграмаў, уключна з USAID. Пазней Трамп і Маск неаднаразова выказваліся аб неэфектыўнасці працы агенцтва і неабходнасці яго ліквідацыі. Якія пагрозы нясе магчымае спыненне амерыканскага падтрымання беларускім недзяржаўным арганізацыям і медыям? У каментары Белсату паразважаў юрыст Народнага антыкрызіснага ўпраўлення і сябра каардынацыйнай рады Міхаіл Кірылюк. Калі ў краіне дэмакратычна выбраны ўрад, то людзі плацяць падаткі, і выбраны парламент можа прызначыць урад, які прызначыць правільным фінансаваць нейкія медыа, якія будуць асвятляць тэмы, патрэбныя выбаршчыкам. У Беларусі зараз такой магчымасці няма, бо ўлада захоплена, і, вядома, мы павінны абапірацца на знешняе фінансаванне. І што я хочу сказаць, што гэта норма ва ўсім свеце, таму што ні BBC, ні канадскае тэлебачанне, ні французскае, ні нямецкае, не існуе без дзяржаўнай падтрымкі. І тыя гранты, тыя зараз, што чамусьці разглядаюцца як прыкмета нейкіх брудных грошай, ці прыкмета нейкага несумленнага вядзення бізнесу, ці прыкмета таго, што людзі не умеюць зарабляць камерцыйна, скажыце BBC, што яны не умеюць зарабляць камерцыйна, бо ў такіх сусветна вядомых медыа у іх камбінацыя ад падпіскі, рэкламы і дзяржаўнай падтрымкі.
гэта першае, што хацелось бы адзначыць. Зараз фінансаванне мяняецца вельмі хутка з прыходам адміністрацыі Трампа, але гэта ж касаецца не толькі Беларусі. У мяне ёсць надзея, што, па-першае, узнавіцца амерыканскае фінансаванне, па-другое, калі не узнавіцца амерыканскае, ўсё ж такі будзе існаваць еўрапейскае, таму што, безумоўна, ведаеце, гэта не толькі дабрачыннасць, але для еўрапейцаў я лічу, што нейкім чынам яшчэ і неабходнасць, таму што, конечно, можна ўзважваць і казаць, што ну навошта, напрыклад, еўрапейскаму падаткаплацельшчыку там траціць свае там 2-3 ці 4 мільёны долараў на апрасоўванне дэмакратычных наратываў у Беларусі. Я магу на это адказаць тое, што патрэбна, таму што альтэрнатыва гэтаму гэта не сэканоміць 2-3-4 мільёна, а патраціць 20, 30, 50, 60, але ўжо не мільёнаў, а мільярдаў долараў на ваенную падтрымку Украіны, як это разам адбываецца. Ўжо агульная сума інвестыцый ў развяза ў абарону Украіны, яна перавысіла 50 мільярдаў даляраў. Калі Беларусь будзе бяспечнай краінай, калі медыа на гэта ўплываюць, а медыа амаль што адзінае, што на гэта масава і эфектыўна ўплывае, плюс грамадзянскія актывісты, плюс палітыкі, плюс нізавыя ініцыятывы. Калі медыа на гэта ўплывае, то інвеставаць у падтрымку медыа некалькі мільёнаў ці нават дзесяткаў мільёнаў, гэта кратна больш выгадна, чым атрымаць Беларусь, на якую мы маем зараз, якая зараз пагражае еўразвязу арэшнікам, ядзернай зброяй, міграцыйнымі атакамі. Апошняе выказванне Ілона Маска пра тое, што USAID падтрымлівала разработку біялагічнай зброі, для якой выступіла ковід, ну, для мяне гэта ўвогуле выглядае як канспіралогія вельмі сумнёўная, да? Бездоказная. У судзе ўсё ж такі у нармальнай юрысдыкцыі ёсць правіла, кожны бок абгрунтоўвае тыя абставіны, на якія спасылаецца. Ілон Маск не прадставіў ніякіх доказаў, але гэта зараз адзін з самых уплывовых персон у свеце медыа. І, безумоўна, гэта такія выказванні безадказныя, яны накладаюць уплыў на палітыку ва ўсім свеце, і гэта сумна. Па-другое, калі адміністрацыя выбранага прэзідэнта Трампа безумоўна, згодна з існуючымі працэдурамі прыпыніла падтрымку праектаў на будучыню, гэта іх поўнае права. Але, ведаеце, чэрыці, ну, нават дабрачынная дапамога, гэта не аднастаронняя здзелка. Гэта ў любым выпадку двухстаронняя здзелка. І гэта не падарунак, гэта аплата за працу. Калі, напрыклад, кантракт там з медыа, ці з нейкай праваабарончай арганізацыяй, ці з нейкім фондам быў заключаны ў 2024 годзе, праца была выканана, выдаткі былі панесены. Я ведаю, там, што існуюць моманты, калі людзі там панеслі выдаткі на як мінімум на $1000, то ніхто не мае права прыпыніць выдаткаванне гэтых выдаткаў. Нават калі гэта прэзідэнт США. Усё роўна нават над прэзідэнтам США ёсць закон. Тая ж праграма USAID, яна існавала перад тым, як Трамп прыйшоў у першы тэрмін і ў другі тэрмін. І я думаю, яна ўсё ж такі будзе існаваць і нават тады, калі ён пакіне свой пост. І таму мне падаецца, што, нягледзячы на тыя вельмі ўзрушаныя эмоцыі, якія мы зараз маем, што ўсё ж такі на цягу некалькіх дзесяткаў дзён гэтая сітуацыя павінна выправіцца.
Спадарства, яшчэ больше навінаў у нашым тэлеграм-канале, на які вы можете перайсці праз QR-код на ваших экранах. Калі для вас гэта бяспечна, подписывайтеся і чытайце інфармацыю, якую рыхтуюць нашыя калегі. Таксама заахвочваю зазіраць на інтэрнэт-старонку belsat.eu, аднак перадусім памятайце пра ўласную бяспеку. А ўжо зараз мы прэзентуем вам некалькі матэрыялаў з нашых сацыяльных сетак Белсат онлайн вашай увазе. Слёзы, кветкі і ўз'яднанне з сям'ёю пасля катаванняў у лукашэнкаўскіх турмах. Наш YouTube-канал Белсат Шортс прапановвае вам паглядзець, як сустракалі цяпер ужо былую палітычную зняволеную Паліну Шэрэнду-Панасюк на вакзале ў Вільні пасля ейнага вызвалення і эвакуацыі з Беларусі. Я вельмі доўга ўяўляла ўсе тыя гады, што была за кратамі. Я вельмі доўга ўяўляла гэты момант. Вялікі вам усім дзякуй. Мой нізкі паклон усім тым людзям, якія ў Беларусі і за межамі Беларусі думалі пра мяне, клапаціліся, якія арганізоўвалі всю гэтую дапамогу. Але я хочу сказаць, што мы мусім памятаць аб тых людзях, якія застыліся. У гэтай жывадзёрні, як я называю, К-24, гэта самая сапраўдная жывадзёрня. Там засталася Вольга Майорова, там засталася Алена Гнаук, там засталася Вікторыя Кульша. Сітуацыя ў гэтых людзей вельмі катастрафічная. Хто сапраўды забіў Джона Кеннеді? Дональд Трамп загадаў рассакрэціць усе дакументы, датычныя расследавання забойства 35-га прэзідэнта США ў 1963 годзе. У роліку для тык-току Белсату мае калегі распавядаюць аб асноўнай версіі забойства і нестыкоўках, якія дагэтуль выклікаюць сумневы ў яе праўдзівасці. Сумневы выклікаў так званы эфект чароўнай кулі. Першая куля не толькі параніла Кеннеді, яна зачапіла і губернатара Джона Коннелі, які сядзеў наперадзе, пакінуўшы некалькі раненняў. Але пры гэтым, як сцвярджаецца, куля засталася амаль непашкоджанай. Гэта спарадзіла версію, што стралкоў было некалькі. Акрамя таго, кадры з месца замаху паказваюць, што пасля другога стрэлу галаву Кеннеді адкінула назад, хаця стрэл быў зроблены ззаду. Гэта дало падставу для тэорыі, што забойца страляў спераду, а значыць, Озвальд быў не адзін. Што рабіць, калі баішся памылак і з гэтай прычыны саромеешся перайсці на беларускую мову? Незвычайную параду даюць вядоўца нашай праграмы «Мова на нова» Віктор Шукіловіч і ягоны госць, бізнесовец Александр Кныровіч. Фрагмент іхнай размовы вы можете пабачыць у тэлеграм-канале Белсату, а цалкам новае выданне «Мова на нова» чакае вас на YouTube-канале Белсат Лайф. До речі, ось у слові «яйка» націск падае на першы склад «яйка». Але, зноў жа ж, у нас на шмячне кажуць «яйко». Таму ёсць такія варыянты. І мне падаецца, што беларуская мова дае такую цудоўную прастору. Нават калі чалавек нешта няправільна сказаў, то можна сказаць, што гэта рэгіянальны варыянт. І ўсё гэта цудоўна ўкладаецца ў сістэму. 6 лютага ў свеце адзначалі сусветны дзень бармена. З гэтай нагоды на старонцы Белсату Інстаграм мае калегі распавядаюць аб аўтэнтычных алкагольных напоях, якія былі раней папулярныя сярод беларускай шляхты ды простага люду. Напрыклад, хрэнавуха, у якую акрамя асноўнага інгрэдыенту перацёртага хрэну дадавалі таксама мёд і лімон. Напой славіўся лекавымі якасцямі, асабліва ў халодную пару года. Прыгадваюць мае калегі таксама зуброўку і папулярны сярод віленскіх студэнтаў напой крамбамбуля. А вось на элітную настойку рафалі алкаголем залівалі клубніцы, маліны і парэчкі і вытрымлівалі напой як мінімум паўгода. Дзякую за вашу увагу. Ставім кропку ў нашым пятнічным выданні. Пабачымся ўжо заўтра ў аб'ектыве. Да сустрэчы.